Добрый вечер. Еще может быть день. Шановне господарство, вітаю вас на нашій завершальнай сустрэчы у рамках нашага невялікага курсу по сацыяльнай гісторыі Беларусі 19 стагоддзя. Мінулая сустрэча завершылася якраз вось такімі пытаннямі пра тое, як тагачаснае грамадства сярэдзіны 19 стагоддзя спрабавала змагацца з наступствамі кліматычных анамаліяў, которые выклікалі страшэнны неўраджай і пазней голад, эпідэміі і высокую смяротнасць на беларускіх землях, а асабліва на захадзе Беларусі, на Гарадзеншчыне. Вось Гарадзенская губерня, яна пацярпела найбольш, асабліва ў сярэдзіне 50-х гадоў, 54, 53, 54, 55 гады. Гэта такая найвялікшая катастрофа у гісторыі Гарадзеншчыны, якая на дзесяткі гадоў захавалася у памяці жыхароў. Сяляне пераказвалі сваім унукам, праўнукам вот пра тыя няшчасці. Наколькі можна меркаваць на падставе крыніц, тыя самыя анамаліі кліматычныя, яны в першую чаргу выявіліся у празмернай колькасці ападкаў, дажджу і снегу. Ну, уявіце сабе месяц ліпень, у якім 30 дзён з 31 падае дождж. Нават хіба я ў сваім жыцці такіх летніх месяцаў не припомню, хотя, конечно, были дождливые часы. Тогда, конечно, еще не проводилось системных назираний за надворьем. Они позднее почали, в 19 стагоддзі или позднее почали проводиться на территории Российской империи, у тым ліку Беларусі. Ну, але аматары тады такие назиранні проводили, яны не системные, яны не такие навуковые, як павінна быць, але на падставе іх можна зрабіць такую выснову, што нейкіх таких значных тэмпературных ваганняў не было, але менавіта вот самае галоўнае гэта былі ападкі. Таму сяляне і называлі вот гэтыя гады, такія цяжкія неўраджайныя гады, мокрымі, потому што і ўраджай гінуў, і сенажаці гінуў. Пакутавалі не толькі сяляне, але і свойская жывёла масава падала, працоўная жывёла, тады працоўнай асноўнай жывёлай быў вол у Беларусі. Вот яны, гэтыя несчастныя жывёлы, гінулі ад дрэннай ежы, таму што сена не было, яно гніло. І у выніку сапраўды селянская гаспадарка, і не толькі сялянская, увогуле сельская гаспадарка цярпела бяду, праблемы былі фактычна паўсюдна. Ну і як вынік гэта голад. Голад такі быў для сялян у традыцыйным грамадстве в прынцыпе справа звычайная, але тут, конечно, вот была асаблівая сітуацыя. А голад заўсёды у традыцыйным грамадстве прыводзіў да эпідэмій. То есть вельмі рэдка, ну не то что редко, человек дастаткова редко памірае толькі ад голаду. Так? Чалавечы арганізм так прыстасаваны, што он можа вельмі доўга супраціўляцца голаду, але затое вакол было маса всякіх бактэрый, вірусаў, якія на аслабленае голадам грамадства налетаюць як драпежнікі, і тут уже эпідэміі разыходзяцца і пачынаюць збіраць свой страшэнны плён. І вот якраз тыдзень тэму паўстала такое пытанне вельмі важнае, ну а як змагаліся з гэтай вот навалай? Мы бачым зараз перад нашымі вачамі прайшла эпідэмія. Ну, дзякуй Богу, хіба што эпідэмія яна сыходзіць, которая таксама забрала такое страшэннае жніво. Ведаем, колькі загінула ў свеце людзей, але калі мы параўнаем лічбы, то, конечно, сённяшняя эпідэмія, сённяшнія страты, гэта
десятки разоў меншае, чым было, напрыклад, у сярэдзіне 19 стагоддзя. З другого боку, гэтыя страты маглі бы быць і зараз у десяткі разоў большыя, калі б не тыя дзеянні, якія прадпрымалі улады ва ўсім свеце, не тыя велізарныя намаганні медыкаў, біёлагаў, навукоўцаў. Тады гэтага ўсяго не было, але, канешне, таксама існавала сістэма абароны. У Расійскай імперіі была супраць голаду створана сістэма такая абароны, гэта запасныя харчовыя так званыя магазины, хлебныя магазины. Кожны маёнтку памешчык павінен быў такі магазин арганізоўваць і трымаць. І акрамя таго, збіраўся дадатковы падатак, які ішоў на запасныя харчовыя капіталы. Гэтыя капіталы захоўваліся на месцах, у мясцовых казначействах, павятовых казначействах, а большая частка у Петербургу, у так званай сахраннай казне. Сяляне яны і адсыпалі збожжа у гэтыя магазины і грошы плацілі, а гаражане яны плацілі толькі грошы ў гэты запасны капітал. Ну, але, як аказалася, як прыйшла гэтая навала, як ударила з такой сілай, то гэтая сістэма абароны супраць голаду, супраць эпідэміі, она попросту не спрацавала. Ну, і аказалася, звычайна бывае, што большасць гэтых, напрыклад, запасных хлебных магазинаў раскрадзеная, жыта там ці жыта, ці іншых збожжаў, відаў зерня попросту не маці, значна меней нормы, а акрамя таго, вельмі дрэннай якасці. І все гэта, канешне, вельмі моцна ускладніла праблему. Як я ўжо казаў тыдзень тэму, хаця хутка пашыраліся эпідэміі, самай страшэннай это была халера, тым не менш, ужо у гэтыя гады, 40-е і асабліва 50-е гады, не было тактыкі лакдауна, як мы сёння кажам. То есть не замыкалі гарады, не было так, каб там ставілі гэтыя пасты і нікога не выпускалі з горада ці з мястэчка, дзе з'явілася хвароба. Не. Перамяшчэнне ніякім чынам людзей не абмяжоўвалася. Больш таго, як я ўжо казаў, нават гаражанам дазвалялася браць пашпарты на простай паперы, пісаць просьбу аб тым, каб ім дазвалялася пакінуць родную мясцовасць. Увогуле перамяшчэнне людзей у Расійскай імперіі кантралявалася, трэба было мець дакумент, які паказвае, што чаму ты пакінуў там сваё мястэчка ці свой горад і пайшоў там у Мінску, Вільню ці яшчэ куды. То есть было, наадварот, зроблены крокі, каб спрасціць гэтыя падарожжа, каб людзі маглі ў пошуках заробках кудысьці ісці, зарабляць грошы. Такім чынам, у гэтым плане ніякіх дзеянняў не прадпрымалася. Дзяржаўная ўлада галоўнай сваёй задачай бачыла контроль. Контроль, например, за тымі ж самымі землеўладальнікамі, памешчыкамі, каб яны, калі сяляне іх галадаюць, каб абавязкова выдавалі ім там гарнец ці 3 літры зерня на тыдзень на душу. Контроль за ценами. Нават жесточайшая, як мы сёння кажам, утваралася такая формулёўка, губернатор нам пісаў паліцейскім спраўнікам, жесточайшая сачыць за ценамі, каб не было спекуляцый і каб не было спекулятыўнага росту цен на тыя ці іншыя тавары. І ўвогуле улады бяруць, па сутнасці, на такую тактыку, што па вялікаму рахунку ўсе звесткі пра голад, пра эпідэмію, яны засакрэчваюцца і набываюць папросту канфідэнцыяльны характар. Хацеў бы я, тут яшчэ трэба звярнуць увагу на адзін вельмі важны момант. Калі гаварыць пра голад, які другая хваля, першая хваля это 45-46 гады,
першая хваля, а другая хваля 53-55. І от у 50-е годы ситуацію ускладняла війна. Вспомним, що тоді якраз почалася, не почалася, а йшла Кримська війна. Кримська війна, і Николай I, російський імператор, він, значить, всі його думки, всі його помкнення були маніакально прив'язані ось до цієї війни. Так, всі сили були кинуті вот, на війну супроти Франції, в першу чергу, і Англії, які вот, старалися зайняти Крым. І натуральна, што ў гэтых умовах мясцовыя ўлады нават не прасілі цэнтр, як мы бы сёння сказалі, імперскі цэнтр пра якую-небудзь сур'ёзную дапамогу. Вось, напрыклад, 54 год, урожай дрэнны, нават, это уже нават 55-го, урожай дрэнны, ситуация катастрофичная. Вот, комиссия народного харчевания збираецца и обмерковая ситуацию. Констатуя ситуацию, что урожай оказался еще более скудным, чем в прошедших годах, люди обеднели до крайности от неурожаев и чрезвычайные следствия того дороговизны, болезней, скотского падежа и прочего, урожая не хопит на харчевание. Констатация фактов, значит, будет голод. И комиссия просит, значит, дабы подать беднейшему классу жителей способ прокормить себя до будущего урожая и предотвратить ужасные последствия голода, комиссия полагает просить высшее начальство об отсрочке всех платежей помещиков в кредитные учреждения, об освобождении от вноса недоимки, это значит податков, недоплаченных в передние годы, об отсрочке уплаты податей, об отсрочке отсыпки в хлебные магазины, о выдаче безденежных паспортов. Вельми такие стиплые патрабаванні, не потребуя грошей, как центр выделил имперский аккурат на закупку того же самого зерня у інших, там, украинских, например, губерниях, где урожай был лепших. Хотя бы вот оттерминовку тех же самых недоимков. Ну и самое смелое тут, самая смелая пропанова, это как оттерминовать податки. Не платить податки, а откласть их. Нават не скасовать податки, а просто вот, перенести эти податки на будущее годы, что одразу, скажем, это не была принята урадом. То есть, по сутности, гэтыя прапановы нават не все были прынятыя, вельмі сціплыя такие вот прапановы. Хотя ситуация, ну, по сутности, назиралася и прогнозовалася попросту катастрофично. Так? Таким чином, можно сказать, что мясцовае грамадства павінна было своими силами вот з гэтай ситуации выходзіць. Ну и, до речі, городские громады, особливо вот еврейские громады в городах, яны фактично вот спадзяваліся только на свои силы и нават не платили, ничего не просили. Ніяких нават гэтыя грошы з сакраннай казны, куды ж самі складалі грошы, не просили, как не звязвацца з гэтым усім, радзілі сабе самі сваімі ўласнымі силами и сродками. Так? Губернаторы обовязывали полицию городскую и земскую, вот процитую, иметь строжайший надзор над дороговизной. Так, вот это была головная задача уладов. Так. Больше того, по сутности, ну, звестки про голод, звестки про смерти от голода, у них хаваются. Эти звестки хаваются. Например, цікавая такая ситуация склалася еще летом 54 года, когда, по сутности, другая хваля голоду таки почалася. Литовский православный митрополит дослал гродненскому губернатору скаргу на полицейские улады, якую ему в свою чергу дослал один со святаров
Слонімскага павета. Вот гэты святар скардзіўся, што мясцовая паліцыя патрабуе ад святароў, каб яны паведамлялі ў паліцыю звесткі о крысціянах, прыцярпяваючых голад. Ну, святары слушна лічылі, што гэта незаконнае патрабаванне, святары не павінны былі такую інфармацыю складаць і высылаць паліцыі. Так? Ну і мітрапаліт паскардзіўся віленскаму генерал-губернатару, а той, у сваю чаргу, уже даслаў гэтую скаргу да гродзенскага губернатара. И генерал-губернатор Виленский пишет, что полученные мною известия, что в Слонимском уезде все крестьяне, особенно помещичьи, нуждаясь в продовольствии, выдаваемом им в пропорции весьма скудной для поддержания жизни, претерпевают голод. От коего дни, оставляя свои жилища, скитаются для испрошения милости. А многие умирают, но при производстве в том следствии, будто бы земскую полицию, дается делу совсем другой вид. А причиной смерти представляется не голод, но совершенно другой род болезни. И все это делается для охранения помещиков от ответственности за нерадение о своих крестьянах. Ну, улада, віленскі генерал-губернатор запатрабаваў там провести расследование, звернуть увагу, пропонал губернатору, обратить особенное внимание ваше на положение крестьян Слонимского уезда и собрать через благонадежного чиновника самые положительные сведения о справедливости известий насчет смертей, будто бы от голода, о многом из них и сокрытии в том при следствии. Если это подтвердится, провести строжайшее, вот этот термин часто повторяется, строжайшее формальное следствие для подтверждения виновности. Ну, зрештою, ніякого строжайшего такого следствия так і проведено не було, ніяких виновних знойдено не було, тому що, безумовно, коли б об'єктивно таке слідство було проведено, то оно бы показало, безумовно, оно просто выявило бы страшенные факты и реальные померы той катастрофы, яка спастигла селянство, ну і особливо селянство, наприклад, Слонімского павета. Так? Такая правда нікому не была потрібна. Принаймні, державним уладам докладно не було потрібно такую правду оголошувати. І особливо відовочно гэта проявляется, наприклад, у справаздачах. Справа ў тым, што у канцы кожнага года усе дзяржаўныя установы пісалі гадавыя справаздачы і дасылалі іх губернатару. Губернатор як бы суммировал все и писал годовую справаздачу, отчет на имя императора. Вот император Российской империи отрымливал там на початку года справаздачи из усіх 50, там, 50 было губерняў, да, и он их обовязком было там особисто их, значит, проглядеть гэтыя справаздачи и вынести там некие свои меркования резолюции. И вот читаешь гэтыя справаздачи и матэрыялы. Гэтая справаздача губернатора, она складалась велізарна, там некалькі было таких толстых великих томов, это справаздача мясцовых усіх органаў улады. И там вот про гэтыя несчастья, якія спасціглі Гродненскую губернию, абсолютно ничего нема. Вот, например, той же самый Слонимский павет, где ситуация была в 1954 году катастрофичная. А у справаздачи мясцовага паліцейскага земскага спраўніка Парадоўскага читаем. Увогуле, справаздача начинается с такой фразы: «В уверенном мне уезде состоит все благополучно». И ни слова там про голод, про смерти от голода и про эпидемии. Да? Увогуле, дадзеныя пра колькасць хворых і памерлых, яны набываюць, па сутнасці, канфідэнцыяльны характар. Гадавая справаздача ўрачэбнай управы. Вось лекары, кіраўніцтва ўрачэбнай управы ў першую чаргу павінна было фіксаваць тое, што робіцца на тэрыторыі ад эпідэміі, колькі людзей памерла, захварэла. І раней гэта было ў папярэдніх справаздачах, прынамсі, ну, калі звычайныя гады, гэта ўсё было. А вот 54 год,
читаем раздел справоздачи «Заразительные болезни». Читаем, значит, только сифилис. Осталось больных только 46 человек, борьба с сифилисом. Все добре. Ніводнага слова про колькасць памерлых ад халеру, ад тыфу ці дызентэрыі. Ніводнага слова про прычыны смерцей. Затое, напрыклад, прыводзіліся дакладныя лічбы, колькі у губерні пала свойскіх жывёл. Напрыклад, читаем. В Коблинском, Брестском и уездном уездах пало от чумы 242 штуки рогатого скота. В Ужанском уезде от печеночного червя пало 263 овцы. И ни слова про тое, колькі померло людей. Так? Хотя вот я беру, скажем, метричную книгу з моей родной вёски Бершт, и гляжу, за лето каля 100 человек померло от тифу, дизентерии и лихоманки у одной великой вёсцы. Так? Натурально, что эта вся информация, она просто отсутнічае. Так? Казённая палата, например, якая подлічвала колькасць насельніцтва, в справаздаче читаем, что всех жителей в 1854 году 841 950 человек, что менее на 2590 человек противу 1853 года. Произошло это за производством в 1853 году однодворцами граждан новой переписи, которую число душ уменьшилось против прежней переписи. Ну, абсурдно. То есть отрывается, что фиксуется невеликое зменшение насельніцтва, и тлумачится это, что была проведена новая перепись. В той же час, когда мы поглядим дадзеныя про померлых, колькі людей померло и колькі народилось, на подставе информации, которую досылало духовенство православное и католицкое, то бачим велизарную перевагу померших от народженых. Да? Ну, у справаздачы, напрыклад, гродзенскага павятовага спраўніка ёсць, прынамсі, такая ускосная згадка той трагедыі, што разыгралася на Гарадзеншчыне. Там спраўнік піша, гэты паліцейскі чыноўнік. Всех жителей считалось в 1854 году 90 285 обоего пола душ. Менее 1853 года на 350 по причине удаления многих лиц в другие места для приискания службы и заработков по случаю страдания неимуществом от продолжающейся дороговизны на жизненные припасы поводом постоянных неурожаев. Знову ж, дадзеныя абсолютно не адлюстроўваюць смяротнасці, але прынамсі узгадваецца, што там людзі кудысьці ідуць у пошуках заработкаў, тому што пастаянныя неурожаі і дарагавізна на жизненные припасы. И тут же у гэтай справаздачы гродзенскі спраўнік прыводзіць дэмаграфічныя паказчыкі за 1854 год, паводле якіх у павеце нарадзілася 3336 чалавек, а померли 3966. Ці померло на 630 человек болей, чым нарадзілася. І ніяк абсолютно гэтай лічбы ён не тлумачыць. Напрыклад, гродзенскі паліцмайстар адзначае факт росту колькасці затрыманых у горадзе Валацуга. Піша, колькі было спаймана 218 беглых и бродяг, больше, чем в прошлом году, и пишет: увеличение сие произошло от того, что крестьяне разного звания люди по случаю неурожая и дороговизны приходили в город без паспортов на заработки, за заработки. И вот это характерно для усіх справаздач мясцовых чыноўнікаў и 1854 и 1855 год. То есть, калі ўзяць гэтыя матэрыялы, іх прачытаць, толькі некія ускосныя дадзеныя такія могуць сведчыць аб тым, што у гэтай губерні разыгралася страшэнная катастрофа, і десяткі тысяч людзей памерлі ў выніку голаду і разгулу гэтых эпідэмій.
Таким чином атрымліваецца, што імператар абсалютна атрымліваў справаздачу, дзе не узгадывалася гэтая ситуация. То есть система была такого вот тотальной фальсификации и тотального подману. Так? І як бы вот Расійская імперія атрымваецца, калі параўнаць з Ірландыяй, дзе таксама быў вялікі голад, зусім іншыя падыходы да праблемы. Так? У Ірландыі, хоць і там таксама была катастрофа, дзе вельмі шмат людзей гінула, але падчас голаду про гэта пісалі, ўсе газеты пісалі, про гэта ўсё прэса ўвесь час гаварыла, збіралі дапамогу ўсе там брытанскія жаўнеры ў Калькутце, як я ўжо казаў, і расійскі той же самы цар і турэцкі султан. Потым, правда, нават стаміліся, ўжо потым адбылося некае стамленне ад дапамогі, ў канцы ўжо нават па меры гэтай дабрачыннасці яны значна зменшыліся. Так? Але філасофія кіравання брытанскай імперіі, яна грунтавалася на теории либерализма. Так что рынок, свободные экономичные адносіны самі все урэгулююць. Но, як аказалася, не урэгулявалі, альбо урэгулявалі коштам велізарных людскіх страт. А ў Расійскай імперіі адваротна, вот улада, яна прытрымлівалася патэрналісцкай такой ідэалогіі, што яна адказвае за кожнага, як добры бацька пра членаў сваёй сям'і. І, адпаведна, добры бацька не можа дапусціць голаду, смерцяў, а калі дапускае, тады пра гэта лепш, каб ніхто не ведаў. І такім чынам, натуральна, што гэтая інфармацыя хавалася і не разыходзілася, пра гэта газеты не пісалі, пра гэта не абмяркоўвалі, нават не было ніякіх там вот збёрак грошаў, хаця практыкаваліся, у Расійскай імперіі практыкаваліся такія масавыя зборы грошай на дапамогу там камусьці, на дапамогу, скажем, там славянам на Балканах, якія пацярпелі там ці то ад турак, ці то яшчэ ад чаго-небудзь, на некія там помнікі гістарычныя збіралі грошы. Але ў дадзеным выпадку тут, канешне, была поўная табу. Толькі так конфиденциально улады могли там звертаться до богатых купцов, как те там организовали, например, подвоз збожа з в першую чергу з украинских. Беларусь, конечно, подвозили з украинских, з Киевской, Житомирской губернии, где ситуация была лепшая у тыя часы. І толькі вось тое, што... І, дарэчы, вайна крымская, яна выклікала вельмі вялікі рэкруцкі набор. І ніколі да таго часу не было такога рэкруцкага набора. Вот я, напрыклад, даследаваў рэвізскія казкі таксама ад сваёй роднай вёскі ў Біршты, і даходзіла да таго, што з адной сям'і, это нечуваныя раней выпадкі, адразу 2 хлопцаў забіралі. То есть з вёскі, калі 20 чалавек былі забраныя вот у рэкруцкі набор. Такім чынам эпідэмія і голад, яны ніякім чынам вот не спынялі гэтую кампанію мабілізацыі у расійскую імператорскую армію. Велізарны рэкруцкі набор ушоў 53, 54 і 55 гады, пакуль не скончылася Крымская вайна. І тое, што Крымская вайна скончылася, гэта, напэўна, адыграла вельмі вялікую ролю, пасколькі былі частка войскаў переведзены з беларускіх губерняў, прынамсі з Гродзенскай губерніі, дзе вельмі шмат трымалася войскаў, на выпадак паўстання, напрыклад. І гэта дапамагло з харчаваннем, паколькі войскі, па-першае, вельмі шмат спажывалі харчаванне, і магазины з сухарамі, якія так называемы НЗ, нетыкальны запас на вайсковых складах, былі па даступных, як у дакументах называюцца, цэнах распрададзеныя мясцовым памешчыкам і таксама дзяржаўным сялянам. І, магчыма, гэта памагло, прынамсі, у тых мясцовасцях, дзе сітуацыя была найбольш
найбольш катастрафічная. Так? І яшчэ ёсць некалькі момантаў, калі вот гаварыць пра барацьбу з голадам, якія вельмі дыскусійныя і вельмі складана на іх адназначна адказаць. Напрыклад, адзін з самых доходных відаў гаспадарання гэта тое часы было вінакуренне, прадукцыя гарэлкі. Все памешчыкі, напрыклад, асноўныя свае доходы ці вельмі істотныя доходы атрымлівалі альбо ад вінакурення, калі у кожнага заможнага землеўладальніка была гарэльня ці вінакурня у маёнтку. І вялікая частка збожжа і бульбы пераганялася ў гарэлку. Ну і вот калі ў 45-м годзе выбухнуў першы голад, пасля гэтых дажджоў 44-го года, 1844 года, дык некаторыя чыноўнікі дзяржаўныя, некаторыя маршалкі, шляхты прапаноўвалі ўвогуле забараніць вінакуренне. З такой прапановай выйшлі, напрыклад, старшыні яўрэйскіх грамадаў гродзенскага павета, калі пісалі ў сваю просьбу, што чалавек можа пражыць без гарэлкі, а вот без харчавання не. Яны сцвярджалі, што бедныя, напрыклад, жыхары яўрэйскіх грамадаў будуць галадаць і паміраць без бульбы, таму што бульба з'яўляецца для іх асноўным харчаваннем, а памешчыкі гэтую бульбу пераганяюць у гарэлку і нават забараняюць сялянам прадаваць на рынку, а патрабуюць, каб яны везлі у панскія гарэльні і перарабляць у гарэлку. І от, тым не менш, і от гэтая прапанова сустрэла рашучы супраціў. Улады як бы абмяркоўвалі, выдвинулі на абмеркаванне, але камісіі народнага харчавання выказалі такую думку, што гэта нанесе вельмі моцны удар гаспадарцы, таму што вінакуренне было як бы стрыжнем вот гэтай фальварачна-паншчыннай гаспадаркі. Памешчыкі, яны самі галоўныя грошы атрымлівалі не ад продажу гарэлкі. В прынцыпе, сам продаж гарэлкі не так шмат прыносіў, а ад таго, што вот этими адыходамі ад вытворчасці гарэлкі бырдой адкормліваліся цяляты, якіх на Гродзенскай губерні іх пераганялі, як яны падрасталі ў Варшаву на продаж. І гэта быў вельмі добры доход. Гнойваліся палеткі, такія самыя важныя сельскагаспадарчыя культуры, якія давалі доход, высеиваліся, яны таксама угнойваліся гэтай бурдой. І таму, калі абмяркоўвалася пытанне, ці ўвогуле забараніць вінакуренне, ці все ж таки яго дазволіць, то перамагло такое меркаванне, што гэтая забарона, яна толькі пагоршыць сітуацыю. Пагоршыць сітуацыю ўвогуле прывядзе да поўнага заняпаду мясцовай эканомікі, у цэлым мясцовай гаспадаркі. І так, і не была ўведзена забарона, і кожны год, нават у самыя неўраджайныя гады, спажыванне, вытворчасць гарэлкі заставалася высокай, і дастаткова вялікая частка збожжа і бульбы, яна пераганялася ў гарэлку. Ну і, канешне, паўстае пытанне, чаму? Ці калі б была ўведзена забарона, калі б уведзены, скажем так, сухі закон на год, на два, ці выратавала б гэта тыя дзесяткі тысяч сялянскіх жыццяў? Ну, несумненна, што гэта нанесло бы моцны удар па панскай гаспадарцы, таму што гэтыя доходы, яны бы зменшыліся. Ну і, канешне, тут другое пытанне, вельмі важнае, што як бы насельніцтва вытрымала, таму што спажыванне гарэлкі было высокае ў тагачасным грамадстве. Спажыванне гарэлкі было высокае, прыкладна, можна сказаць, што на сённяшнім узроўні, больш-менш, калі пералічыць, колькі спажывалі тады жыхары Гродзенскай губерніі і ўвогуле беларускіх губерняў, то у пераліку на сённяшнія паказчыкі, колькі градусаў у год спажываецца,
была лічба прыкладна такая, ці даволі высокая спажыццё. Ну і вот, канешне, скажем, гэта быў бы таксама такі шок для насельніцтва, як бы вот гэта ўсё было ўспрынята, як бы насельніцтва гэта перанесло, цяжка сказаць. Але важным момантам ёсць тое, што ўжо пасля эпідэміі ў канцы 50-х гадоў пачалася могутная антыалкагольная кампанія у заходняй частцы Беларусі, на Гродзеншчыне, на Віленшчыне. І сяляне, в першую чаргу каталікі, а потым і праваслаўныя за іх прыкладамі ішлі, яны ўвогуле адмаўляліся ад спажыцця алкаголя. Духавенства выступіла ініцыятарам, ну і то есть вёска сабіралася і прымалі ўсе мужыкі, не вёска, а мужыкі ў першую чаргу гаспадары, і давалі клятву, што не будуць ужываць гарэлкі. Ну і адразу гэта вельмі напалохала ўлады, таму што даходы ад продажу алкаголю, падаткі, якія атрымлівала дзяржава ад гандлю алкаголем, ад вырабу і продажу алкаголю, яны перавышалі ўсе разам узятыя іншыя прамыя і ўскосныя падаткі. Такім чынам, тут, па сутнасці, былі супраць забароны алкаголю былі зацікаўлены як вытворцы, як гандляры, так і сама дзяржава. Хаця, яшчэ раз падкрэслю, што вот у 54-м годзе вельмі ў 2 разы прыкладна скарацілася вытворчасць алкаголю паводле афіцыйных статыстычных дадзеных у Гродзенскай губерніі. Але ў 55-м зноў вырасла. Зноў вырасла дастаткова істотна. Вот такім чынам сухога закону ўведзена не было. Дарэчы, як і ў Ірландыі. Вот, напрыклад, у Ірландыі ў часы вялікага голаду ірландскія дэпутаты парламенту брытанскага, яны таксама выйшлі з прапановай забараніць вытворчасць віскі. Вытворчасць віскі, натуральна, што таксама вялікая частка ячменя, напрыклад, пераводзілася на віскі. І таксама ім не ўдалося правесці вот гэтую ідэю. Не была яна ажыццёўленая. За могутнага супраціўлення вот таго лобі зацікаўленага, якое атрымлівала даходы ад гэтай галіны гаспадаркі. Ну і яшчэ адзін момант, гэта вываз зерня за мяжу. Вываз зерня за мяжу. Яшчэ адным бізнесам, які прыносіў найбольшыя прыбыткі, быў замежны гандаль збожжам. Такая трохі парадаксальная сітуацыя складвалася ў Беларусі, асабліва вот на захадзе, на Гродзеншчыне, што самыя вялікія даходы можна было атрымаць, прадаючы збожжа альбо сплаўляючы яго за мяжу. Па Нёмане судны, гружаныя жытам, пшаніцай, іншымі відамі збожжа, яны адпраўляліся да Кёнігсберга. Бо там цэны былі нашмат вышэйшыя. То есть такая цікавая, нават парадаксальная сітуацыя, што прыгонныя сяляне, якія ўвесь час не даядалі, якім ўвесь час пагражаў голад, атрымліваецца, яны вырошчвалі збожжа, якое часткова прадавалася за мяжу. Прычым прадавалася куды больш развітую прускую дзяржаву, дзе ўзровень сельскай гаспадаркі быў на парадак вышэй, ну і кошты на збожжа там былі вышэйшыя. Ну і зноў жа, як толькі пачаўся голад пасля гэтых неўраджаяў, таксама пачалася абмяркоўвацца ідэя аб забароне вывазу за мяжу збожжа. І некаторыя дзяржаўныя чыноўнікі і прадстаўнікі шляхты, тыя ж самыя маршалкі, таксама выступалі, трэба забараніць вываз збожжа, але фактычна гэтага вот так і не было зроблена. Ну, але трэба прызнаць, што, канешне, асабліва 54-й, 55-й гады, 56-й, вельмі моцна скараціўся вываз збожжа. Калі мы паглядзім, вот дадзеныя, якія тавары сплаўляліся па рацэ, калі взять Гродзенскую губернію па Нёмане і па Бугу, па Нёмане ў Кёнігсберг і па Бугу ў Варшаву за мяжу. Ну, хаця Варшава-то была у складзе Расійскай імперіі, але ўсё роўна, там
на той час была мытня і лічылася таксама як амаль як замежны гандаль. Дык, канечне, вот збожжа вывозілася мала. Практычна гэты вываз спыніўся, паколькі такая сітуацыя. Так? Тым не менш, затое, калі паглядзець, якія тавары ўвозіліся адваротна, то ўвозіліся ў асноўным тавары роскашы. Вельмі рэдка сустракаліся, напрыклад, якія-небудзь тэхналагічныя тавары, там, напрыклад, абсталяванне да якога-небудзь завода, ў асноўным роскаш. То же самое там віскі, шампанское, розныя дарагія іншыя рэчы. То есть такой вот этот гандаль меў такі паўкаланіяльны характар. І адзінае, мусіць, што ўвозілася такая на масавае спажыццё, гэта былі селядцы. Дастаткова шмат увозілася селядцоў. Селядцы яны былі асноўным, адным з асноўных прадуктаў харчавання бедных евреяў у мястэчках, ну і беларусаў, таму што селядцы гэта асноўная была такая закуска, калі можна так сказаць, у шматлікіх корчмах местачковых і гарадскіх, канечне. Такім чынам, гэтыя два пытанні, вытворчасць гарэлкі і вываз збожжа, яны таксама не былі вырашаныя, хаця, канечне, вельмі моцна скараціліся. Ну і цана, кошт гэтай беды, гэтых цяжкіх гадоў, это былі десяткі тысяч жыццяў. У Гродненскай губерні каля 50 тысяч чалавек. Насельніцтва складала больш за 850 тысяч перед крызісам. Это каля 50 тысяч чалавек можна лічыць. Дакладна не падлічыш, таму што няма даных, толькі вельмі такія умоўныя падлікі. Як мінімум 50 тысяч, якія загінулі за наступстваў голаду. Але, зрэшты, эліты пацярпелі, скажем так, незначна. Ні адзін памешчык не разарыўся. Дзяржава, па-ранейшаму таксама спаганяла падаткі, нават павялічыла падатковы ціск пасля сканчэння голаду. То есть цяжар быў ускладзены на беднейшую частку насельніцтва, на сялян і на гарадскія нізы. Тым не менш, гэтыя падзеі, голад, эпідэміі аказалі, як мне ўяўляецца, вялікі ўплыў на тагачаснае грамадства, на мясцовае тагачаснае грамадства. Па сутнасці ўсе зразумелі, і дзяржаўныя чыноўнікі, і памешчыкі, і багатыя прадпрымальнікі, і тое ж самае сялянства, што неабходна мяняць існуючую сістэму, сацыяльную сістэму. І ў першую чаргу неабходна мяняць прыгонніцкую сістэму, скасоўваць прыгонніцтва і паншчыну. У гэтым пытанні можна сказаць, што быў дасягнуты кансэнсус. Ніхто ўжо не сумняваўся, што далей гэтая сістэма існаваць не можа. Памешчыкі лічылі, што нацярпеліся і разарыліся падчас гэтага голада, паколькі былі абавязаныя дапамагаць сваім сялянам. Гэта яны ўспрымалі як такі цяжар. Дзяржаўныя чыноўнікі бачылі, што гэта вядзе да канфліктаў, на якія мусіць дзяржава рэагаваць, а калі ўспыхне такі самы бунт, як быў там у Галіцыі, што тады. Ну і, канешне, сяляне, яны даўно марылі, беларускае сялянства марыла пра вызваленне ад прыгону, гэтыя чуткі хадзілі ўжо дзесяткі гадоў, а ў часах голода яны ўзмацніліся яшчэ ў большай сіле, і сяляне ўсё часцей пачынаюць праяўляць сваё незадаволенне. Ну, першую чаргу, самы пашыраны спосаб гэта скаргі, пачынаюць актыўна пісаць скаргі, але таксама праяўляць розныя формы пратэсту. Прычым з'явіліся такія новыя формы пратэсту, якія ўяўляюцца, якія сведчылі ўжо пра проста неўспрыяцце паншчынай сістэмы. Напрыклад, у тым жа Слонімскім павеце, пра які ўжо сёння раз узгадываў, там здарыўся такі эпізод, што некі эканом у маёнтку, ён проста прыгразіў сялянам, што калі будзеце спазняцца на паншчыну, то будзем біць.
секчы таго, хто спазніўся. Ну, прынамсі, так апраўдвалася вот этот эканом, потым час, калі пачаліся там разбирацца, ён казаў, я толькі вот, ну, прыгразіў, так я не думаў там іначе нікога біць. І ўсе сяляне таго маёнтку, некалькі сотень чалавек, яны пайшлі вот, у маёнтах, да двору панскага, ну і там сабраліся, пачалі шумець, патрабаваць, значит, улады. Хутка прыехаў са Слоніма паліцейскі спраўнік, які потым справаздачы губернатару там распісваў, як ён умела гэты канфлікт залагодзіў, як ён умее размаўляць з сялянамі, вот, як ён там іх вот, і запалохаў, і ўшчуваў, і пераканаў. Але вот сутнасць была ў тым, што пагроза фізічнага пакарання, яна вот выклікала адразу такі рэзкую і моцную рэакцыю. І такія выпадкі былі не адзінкавыя, і ўжо гэта як бы, ну, успрымалася вельмі сур'ёзна ўсімі. Все разумелі, што сітуацыя вот такая, она вельмі напружаная. Хаця тут такі важны момант цікавы, што вот у часе голаду як бы не здаралася такіх бунтаў. У часе голаду асабліва не ўзрасла злачыннасць. То есть голодныя сяляне там не хадзілі там кагосьці рабаваць, забіраць, ламаць якія-небудзь там магазины і так далее. Вот, то есть, як бы, ну, нават калі паміралі, то неяк так, скажем так, спакойна і пасіўна нават. Чым гэта можна вытлумачыць? Ну, магчыма, той же самай вот, аслабленасцю людзей. Людзі ледва, як у дакументах мы пішам, што ветрам хістала людзей, хадзілі па вуліцамі, ад ветра хісталіся. Вось гэта такі можа быць факт, што голад і смерці, на смерці блізкіх людзей, яны тым не менш, ну, не прыводзілі да нейкіх такіх успышак голодных бунтаў, да ярасці. Дарэчы, вот падобная сітуацыя была ў той же самой Ірландыі, дзе цэлыя вёскі выміралі, але фактычна бунтаў не было. Не было бунтаў. Адзінае паўстанне ў Ірландыі паспрабавалі арганізаваць якраз інтэлігенты маладыя, падняць рэвалюцыю, ну, іх там хутка разагнала паліцыя. Так што вот ёсць некія падобныя рысы ў такіх сітуацыях. І варта было б, конечно, вот гэта яшчэ такія на ўзроўні параўнання даследаваць. Але, тым не менш, вельмі важна, што усе былі перакананыя ў неабходнасці змен. Все былі перакананыя ў неабходнасці зменаў. І не выпадкова, што менавіта шляхта, землеўладальнікі Гродзенскай і Віленскай губерняў, яны першымі ў расійскай імперіі падпісалі так называемы адрес, такая просьба, зварот да імператара, каб адмянілі прыгоннае права. Імператарам ужо быў малады новы цар Александр II, і улады расійскай імперіі, і цары, і яго набліжаныя, яны ўжо таксама разумелі, што прыгоннае права трэба адмяняць. Паўплывала, канешне, Крымская вайна. Паражэнне ў Крымскай вайне выявіла всю адсталасць гэтай махіны бюрократычнай расійскай імперіі. Жылі ўсе ў перакананасці, якія мы магутныя, мы самыя магутныя ў свеце, мы тут усіх раздушым, і тут як бы вайна высветліла, што на самай справе все гэта вельмі адсталае, все гэта ні на што не здольнае. І пачалася эпоха, якую расійскія гісторыкі называюць нават эпохай вялікіх рэформ. І, канешне, галоўная ключавая рэформа была адмена прыгоннага права. Але не гледзячы вот на то, есть разумныя бюрократы, там самыя вот рацыянальныя бюрократы на вяршыні вот этого бюрократычнага апарату расійскай імперіі, яны лічылі, што якраз вот прыгоннае права гэта галоўны тормоз і не дае мадэрнізаваць краіну. То есть яны мыслілі так: мы прайгралі Крымскую вайну, таму што мы слабыя, тэхнічна адсталыя, тэхналагічна. А каб змяніць, каб вот пачаць даганяць тую ж самую заходнюю Еўропу, вот трэба правесці рэформы у тым ліку і даць людзям некую свабоду. А дзеля гэтага неабходна скасаваць прыгоннае права. І не гледзячы на гэта, да, і вот бюрократы былі ў гэтым перакананы, а вот, напрыклад, тыя ж самыя памешчыкі не. У Расіі
все практично помещики, яны все роўна зацята выступали супраць адмены прыгоннага права. І таму як бы, ну, ураду прыходзілася як бы так націскаць і выкарыстоўваць вот такую сітуацыю. А вось памешчыкі там на захадзе Гродзенскай і Віленскай губерні яны самі звяртаюцца для таго, каб скасаваць прыгоннае права. І вот гэта дазволіла, гэты зварот дазволіў як бы актывізаваць распрацоўку самой рэформы, абмеркаванне гэтай рэформы. Ну, дарэчы, про тое, што прыгоннае права трэба адмяняць, пра гэта ўжо ведалі 50 гадоў таму назад і болей нават. І ў расійскай імперіі ўсё як бы, ну, яшчэ Александр I ствараў розныя камітэты, ўсё абмяркоўвалі, як пачаць, як гэтую рэформу. Ну, але ніяк да гэтага і не падступіліся, хаця ўжо паўсюдна ў Еўропе прыгоннае права падмянялі. Пруская дзяржава адмяніла прыгоннае права, пачала яшчэ ў канцы 18 стагоддзя першыя крокі. Там пра гэта цянулася так вельмі доўга і вельмі таксама складана. У імперіі аўстра-венгерскай, вось 48 год, таксама паўплываў голад, гэтая трагедыя ў Галіцыі, галіцыйская разня, у 48 годзе таксама правялі рэформу імперская ўлада і скасавалі прыгоннае права. І вот толькі ў расійскай імперіі аставалася гэта прыгоннае права, і 50-е гады таксама было, другой палове 50-х гадоў было прынята рашэнне аб тым, што неабходна ўсё ж такі правесці рэформу. І самымі гатовымі да гэтай рэформы былі вот якраз губерніі заходнія, беларускія і літоўскія, асабліва вот тыя губерні, якія найбольш пацярпелі ад гэтай катастрофы сярэдзіны 40-х і сярэдзіны 50-х гадоў. Ну, тут дуже не трэба ідэалізаваць таксама так мясцовых памешчыкаў. Яны гатовы былі на рэформы, але, канешне, на рэформы у сваіх інтарэсах. То есть яны гаварылі так: канешне, трэба даць селянам свабоду, але землю захаваць у памешчыкаў. То есть селянін атрымае свабоду, хочаш гаспадар на землі, хочаш ідзі куды хочаш, але земля застаецца за землеўладальнікамі, таму яны землеўладальнікі па-ранейшаму дыктавалі варункі. То есть рэформа бачылася мясцовым памешчыкам так, каб яны нічога не пацярпелі, толькі не іх коштам. Конечно, селяне бы на такую рэформу не пагадзіліся. Ну і ў выніку быў распрацаваны праект рэформы, асобны праект рэформы для расійскіх губерняў, асобны праект рэформы для губерній заходніх, у тым ліку для Віленскай і Гродзенскай, для Мінскай. Мінская выходзіла ў састав гэтых заходніх губерняў. Вось. І гэты праект прадугледжваў, што сяляне атрымаюць правы асабістыя, асабістую свабоду. Ну, а ўжо земля будзе выкупляцца сялянамі у памешчыкаў, так, каб памешчыкі не пацярпелі. Земля будзе выкупляцца, а дзяржава выступіць пасярэднім. То есть, напрыклад, дзяржава дасць грошы памешчыкам, заплаціць за селян, так, як дасць селянам крэдыт, а сяляне павінны ўжо дзяржаве на працягу 49 гадоў з працэнтамі вяртаць вот гэтыя грошы за іх землю. Ну, там 6% гадавых атрымлівалася, што сяляне пераплочвалі за 50 амаль гадоў 3 разы. Ну, але як бы так, ну, паспрабавалі знайсці вось такі нібы кампраміс. Толькі што сяляне і памешчыкі павінны былі ўзгадніць кошт землі, заключыць паміж сабой дагавор, дамову, ну і такім чынам вот рэформа яна павінна была расцягвацца на некалькі гадоў. І ў 1861 годзе, 19 лютага, імператор Александр падпісаў указ, які маніфест, які дараваў свабоду мільёнам прыгонных сялян. Ну, але аказалася, конечно, што сяляне, асабліва на Беларусі,
Вот яны былі проста абражаныя, і яны зусім не такой волі чакалі. То есть атрымаецца што? Што земля застаецца у памешчыка, яны павінны, як і раней, хадзіць на паншчыну да памешчыка, адпрацоўваць. Памешчык і на 2 гады захоўвае яшчэ паліцэйскія правы, то есть ён можа селян караць, загадаць іх высекчы, пасадзіць у сваю турму. І што? Атрымаецца, што нічога не змяняецца. Гэта проста селяне лічылі, што іх абманулі, ім урачыста там у царкве доўга штосьці там зачытвалі, нічога не разумелі. Да і мы бы не зразумелі, калі паслухалі вот гэты маніфест, вітіяваты, я кажу, слогам напісаны. І потым яны кажуць: паншчыну хадзіць трэба. Вот, пан можа нас там караць? Можа. Дык што? Што гэта за рэформа? Обманулі, не можа быць. І, канешне, у значнай ступені яны імелі рацыю, таму што па вялікаму рахунку рэформа была так распрацавана, каб галоўнае не пацярпелі землеўладальнікі у першую чаргу, каб яны не панеслі ніякіх стратаў. Ну, тут трэба прызнаць, што, канешне, на самой справе праблема вельмі складаная. І, канешне, справа была не толькі пра інтарэсы землеўладальнікаў, а тое, каб не выклікаць такі магутны крызіс гаспадаркі, бо менавіта ж землеўладальнікі сваіх фальваркаў пастаўлялі асноўныя тавары сельскагаспадарчыя на рынок, і іх праблемы станавіліся праблемамі ўвогуле ўсёй эканомікі. Але не будзем паглыбляцца ў гэтыя такія нюансы эканамічныя. Толькі, па сутнасці, велізарнае незадавальненне, і пачаліся масавыя пратэсты сялян па ўсёй Беларусі. Хаця, канешне, рэформа адразу давала сялянам вялікія правы, то есть сапраўды чалавек станавіўся вольным. Захацеў, можаш перасяляцца ў горад, можаш аддаваць дзяцей сваіх у навуку ў горад, калі ў цябе сродкі, канешне, ёсць. Ужо не трэба пытацца пана згоды, каб жаніцца ці выйсці замуж, аддаць замуж сваю, напрыклад, дачку селяніну. Гэта ўжо свабода. Можаш судзіцца, і ў судзе ты ўжо не павінен пан прадстаўляць свае інтарэсы або яго давераная асоба, а чалавек становіцца суб'ектам права. Насамрэч, конечно, гэта велізарныя, фундаментальныя рэчы, але скарыстацца з гэтых свабодаў, з гэтай волі, которая адразу па абвяшчэнню маніфеста давалася, маглі толькі немногія, найбольш прадпрымальныя, найбольш заможныя сяляне. А для большасці нічога не мянялася. Большасць нікуды не хацела выязджаць з вёскі, большасць не магла аддаць дзяцей у навуку, большасць не збіралася судзіцца там у судах. Але самае галоўнае — гэта паншчына, которую ненавідзелі сяляне, яны павінны ісці на паншчыну. Вось тут пачынаюцца бунты. Сяляне адмаўляюцца ісці на паншчыну. Памешчык выклікае войскі, прыходзіць войска, сялянаў б'е, сечэ, сялянаў сяляне садзіць у турму. Ситуация оказалась вельми напруженная. Я покажу таких некалькі прыкладаў. Так вот, вельмі цікавыя есть успаміны Яна Біспінга, багацейшы памешчык Гродзенскай губерніі. Ён в основном быў за мяжой ездзіў, а часамі прыязджаў і распавядаў у сваіх успамінах і пра мясцовыя падзеі. Хаця яго ўспаміны ў большасці гэта яго ўражанне, яго турызму па Нямецчыне, там, Італіі і так далей. І вот ён піша пра 62 год уже. Другі год пасля рэформы, калі сяляне яшчэ павінны атрымліваць паншчыну, але свабода гэта ўжо абвешчана свабода. І вот ён піша, як гэта, напрыклад, адбывалася ў маёнтку яго бабкі. Быў гэта апошні год мужыцкай паншчыны. Таму належала зарганізаваць па-новаму гаспадарчыя адносіны і перайсці
на аплочваемых вольных парабках. Ну, я перакладаю з польскай мовы, арыгінал на польскай мове гэта успамінаў. Так называныя граматы ці правілы землеўпарадкавання ўрад паволі ўводзіў па маёнтку. І не абыходзілася, аднак, без цяжкасцей і беспарадкаў, паколькі апоеныя нядаўна нададзенай ім свабодай сяляне, нададзеная свабода маніфеста ў царквах. Так вот, сяляне працаваць до конца года не хацелі, граматаў не прымалі, то есть удальнікі сяляне павінны былі заключыць грамат, якое опісваецца, якія падаткі сяляне могуць, павінны выконваць, і колькі сяляне павінны заплаціць, калі, напрыклад, не ходзіце да паншчыны, але тады плаціце. А грошы памешчыкі звычайна выстаўлялі такія велізарныя, што гэта зрабіць было немагчыма. Заплаціць было немагчыма. Дык вось, як піша Біспінг, апоеныя свабодай сяляне працаваць не хацелі, граматаў не прымалі, думаючы, што ўсю зямлю без выкупу ім дарма дадуць. Асабліва вёска Пескі, насупраць тутэйшага двору, заставам размешчаная, незгодная была на новы парадак, зацята у гультайстве і непадпарадкаванні, усім распараджэннем двору у бунце наперадзе ўсіх была. Сотня казакаў прыехала на экзекуцыю. Хаця пані Вайчынская, ну, гэта бабця аўтара мемуараў, як ён піша, найлепшая ў свеце уласніца і пані, добрая, як ён сцвярджае, была. Пакаранне таго баялася і зусім яго не хацела. Галоўных правадыроў бунту забралі ў Гродна. Раз'юшаныя пяскоўскія бабы атакавалі палац каменнямі і качаргамі, патрабуючы вярнуць іх мужикоў, і абразлівымі словамі паню сваю лаючы. Мала бракавала да праліцця крыві. Такое неспадзяванае здарэнне так зняхвоціла маю бабцю да вёскі, што хутка выехала да Ваўкавыску, а на зіму і да Дрэздана. І там да 1869 году засталася. І гэтая сітуацыя была характэрная фактычна для ўсёй Беларусі. Усюды бунты, непадпарадкаванне, сяляне адмаўляюцца хадзіць на паншчыну. Такі масавы страйк. Прычым мемуарысты пішуць, што, напрыклад, тыя мужыкі, якія зараблялі сплавам па рэках, напрыклад, плытагоны плывуць на плытах, і калі вёскі пераплываюць і крычаць, там, мужыкі, трымайцеся, ўсюды мужыкі не ходзяць на паншчыну, і вы не паддавайцеся. Вось так разносіліся вот гэты такі своеасаблівы інтэрнэт таго часу, так разносіліся звесткі, і вось краіна завіравала. Ну і, канешне, велізарную ролю тут адыграла паўстанне 1863 года. У 1863 годзе выбухнула паўстанне, якое падтрымалі, таксама было падтрыманае на Беларусі і на Літве, і адным з найбольш таленавітых, мужных арганізатараў гэтага паўстання быў Константин Каліноўскі. Сярод паўстанцаў, дарэчы, большасць якраз былі людзі прагрэсіўных поглядаў. Як вядома, Константин Каліноўскі быў увогуле прыхільнікам, як гэта вынікае з яго тэкстаў, радыкальных сацыяльных рэформаў, звяртаецца да сялян, са сутнасці ўпершыню на беларускай мове, звяртаецца да сялян, каб яны падтрымалі паўстанне. Паўстанцы абяцалі сялянам, што зямля адыдзе да іх без усялякага выкупу, то есть зямля, якую яны абрабляюць, будзе іхняй без выкупу. Ну, а адначасова памешчыкам абяцалі, што ім кампенсуюць за нейкіх там іншых сродкаў. Ну, канешне, гэта ясна, што вот гэта была прапаганда, невядома, як бы гэта вот рабілася, калі уявіць сабе, што паўстанне перамагло. Але нават вот такія значна лепшыя умовы, якія паўстанцы прапанавалі у параўнанні з расійскім урадам, яны, конечно, не маглі ўзняць на паўстанне масы сялянства. Масы сялянства, таму што сяляне лічылі, што паўстанне арганізоўваюць паны. Да паноў быў вялікі недавер. В першую чаргу яны сутыкаліся, канфлікт сацыяльны ў першую чаргу быў па лініі селянін і пан.
нават дзяржаўнага чыноўніка сяляне бачылі не так часта. То есть, калі салдаты прыходзілі ў вёску праводзіць экзекуцыю, яны ведалі, што это пан іх паклікаў. Да? І таму сяляне лічылі, што паўстанне арганізоўваюць паны. І расійская прапаганда, якая праводзілася і праз духавенства, і тыя ж самыя войскі, чыноўнікі раз'язджалі па вёсках, яна таксама умацоўвала іх у гэтай веры, што паўстанне яно накіравана на тое, каб увогуле вярнуць паншчыну. То есть паны ўбачылі, што цар дараваў волю, і паны знялі паўстанне, каб гэтую волю забраць і вярнуць паншчыну. І такая агітацыя была асабліва на Палесі, на ўсходзе Беларусі. Яна была эфектыўная і даходзіла, што сапраўды сяляне яны проста пераследавалі паўстанцаў, самі іх хапалі, вязалі і здавалі, везлі там, здавалі ў павятовы горад паліцыі ці расійскім вайскоўцам. Але найважнейшае было тое, таксама, што перапалоханая ўлада расійская, яна зрабіла вялікія крокі ў кірунку змены ўмоваў рэформы, і сяляне на Беларусі ў выніку атрымалі найлепшыя умовы в іх рэалізацыі рэформы ва ўсёй расійскай імперіі на той час. То есть умовы вызвалення сялян ад прыгону на беларускіх землях былі значна лепшыя, чым, напрыклад, уласна у расійскіх землях, дзе яшчэ там справа цягнулася вызвалення десяткі гадоў, пакуль сяляне і памешчыкі там падпісвалі гэтыя, ўрэшце рэшт, встаўныя граматы, і пакуль урэшце рэшт не дамаўляліся, на якіх умовах выкупіць землю. А тут быў уведзены абавязковы выкуп, то есть абавязкова памешчык прадае землю, прычым памешчыкі пазбаўляліся всякай улады над сялянамі, і дзяржава жорстка рэгулявала вот эти умовы выкупа, звычайна заніжаючы тыя кошты, якія выстаўлялі памешчыкі, і такім чынам павялічваючы сялянскія надзелы. І ў выніку, конечно, вынікі рэформы аказаліся, скажем так, хаця сяляне таксама былі звычайна незадаволеныя, але вынікі рэформы аказаліся значна лепшыя, чым яны, не параўнальна нават лепшыя, чым яны былі б, калі б не выбухнула паўстанне. Такім чынам, у гэтым плане, таким ускосным парадкам, паўстанне 1863 года аказала вялікі ўплыў на сітуацыю беларускага сялянства. Паўстанне было задушанае, але маса насельніцтва Беларусі аказалася в прынцыпе значна лепшай сітуацыі, і даволі хутка назіраецца моцны ўздым узроўня жыцця сялянскага насельніцтва, моцны ўздым сялянскай гаспадаркі. Цікава, што не апраўдаліся песімістычныя прагнозы. Многія аўтары, кансерватары такія, пісалі, што селянін, ён без апекі памешчыка, ён просто загіне. Ён дае яму свабоду, ён все прап'е, прагуляе і сям'ю сваю да голаду давядзе. Але не, аказалася, што беларускія сяляне ва ўмовах свабоды добра гаспадарылі, адразу пачалі паляпшаць умовы жыцця, перабудоўваць хаты, хатнія пабудовы. Мемуарысты того часу пішуць, што адразу пачалі заўважацца станоўчыя змены на вёсцы. І радзілі сабе ў выпадках, напрыклад, голаду, неўраджаяў. Прынамсі, такіх ужо выпадкаў голаду, якія былі 40-е, 50-е гады, ужо беларуская вёска не знала да Першай сусветнай вайны. Бывалі, конечно, неўраджайныя гады, перыядычна хвалямі праходзіла халера, але ўжо ніколі не было такіх ахвяраў, якія здараліся у тыя гады, пра якія я вам распавядаў. Замест панскай улады цяпер была валасная улада. Валасная улада, сяляне выбіралі валасную уладу. Выбіралі, зноў жа, такая рэч, што дзяржаўныя чыноўнікі, у першую чаргу міравыя пасярэднікі, потым земскія начальнікі, вельмі жорстка кантралявалі гэты выбар. І на пачатку гэтая валасная ўлада, яна была вельмі падобная на былую памешчыцкую ўладу. Бацька нашага вялікага паэта Максіма Богдановича, Адам Богданович,
вельмі трапна ў сваіх мемуарах пра гэта напісаў, што лепей бадай не стала. Улада пана і падпанкаў была заменена ўладай валаснога кіраўніцтва. Гэта значыцца пісара і старышыні, міровага пасярэдніка і паліцейскіх чыноў, ад станавога да засядальнікаў і спраўнікаў. Да іх паслугаў заўсёды быў валасны суд, які пастанаўляў тое, чаго гэтыя ўлады хацелі. Экзекуцыя была звычайнай, ды яшчэ якая. З вазамі прыпашвалі розкі, некаторыя старшыні былі страшнейшыя і жахлівейшыя за ўсялякага пана і ўсялякага войта. Лупцавалі безлітасна і за недоемкаў падушных, і за недоемкаў выкупных. За сваркі, бойкі, супраціў, паводле намінальнага суду лупцаванне практыкавалі найчасцей. Халодная была для жанчын, якіх усё ж не лупцавалі. У воласці былі бесперапынныя сходы, на якіх часта чуліся енк і стоны. Асабліва рэкруцкі набор, асабліва прымусовае пакаранне за недоемку, на пасыланне на аддаленыя працы. Заквітнела хабарства шырокім кветам. Так? Піша пра мясцовага міровага пасярэдніка Адам Богданович, што все ведалі пра яго хабарства, сколькі ён бярэ са старшыняў, з пісараў, ведалі, што моцна п'е і гуляе ў карты. Але аднойчы я, піша Богданович, ён тады маленькім хлопчыкам быў, стоячы ля дзвярэй зборні, дзе забраліся сяляне, каб абмяркоўваць розныя пытанні ў воласці, пачуў, як пасярэднік, выставіўшы жывот з рукамі ў кішэнях, надзьмуўшыся і пачырванеўшы як півонь, грозна рычаў на сход, брыдка лаяўся, я збаяўся і паспешліва даў цягу. Ну чаму ён рычаў на сход і лаяўся? Крычаў, што тыя падаткі не сплочвалі, што іх там всіх пакарае, ў Сібір адправіць і гэтак далей. Гэта быў такі звычайны стыль дзяржаўных чыноўнікаў у іх размовах з сялянамі. Крык, пагрозы, труму пасажу, аковы, наручнікі, згніеш. І ўсё ж такі пры ўсім тым Богданович азначае, што сітуацыя паволі змянялася. Паволі вёска эмансіпавалася, паволі людзі выязджалі да навукі, пачала фармавацца інтэлігенцыя вясковага паходжання. Школа узнікае вясковая. Хаця гэтая школа сваёй галоўнай задачай, як не дзіўна, яна бачыла русіфікацыю беларускіх сялян. У школе, канешне, беларуская мова не выкладалася і фактычна нават не ўзгадвалася. Але тым не менш, паволі фарміруецца гэта вясковая інтэлігенцыя, якая і становіцца асноўным падмуркам у будучым для развіцця беларускага нацыянальнага руху, асноўным спажыўцом беларускай культуры. Менавіта на гэтае асяроддзе была арыентаваная наша Ніва, іншыя беларускія выданні. І непасрэдным вынікам гэтага ўсяго стала ў канцы змагання за беларускую дзяржаўнасць, ну і стварэнне высокай беларускай культуры і беларускай дзяржавы. Ну вось гэта тое, пра што я хацеў сказаць сёння, пра такія станоўчыя, калі можна так сказаць, наступствы тых сацыяльных катастроф, тых сацыяльных падзей, якія адбываліся у сярэдзіне 19 стагоддзя. Калі ласка, буду рады адказаць на пытанні, калі ёсць пытанні, ахвотна падыскутуем з вами. Калі ласка, прашу, запрашаю да дыскусіі. Нема пытанняў? Дзякую і вам.
Наколькі я разумею, зараз усе спрабуюць неяк уладкаваць у галаве. Так. Дзякую вам шчыра, гаспадар Сергей, за ваш курс. Мы цягам бліжэйшага тыдню выкладзем усе 4 лекцыі ўжо ў адкрыты доступ на канал на Ютубе. То, можа, калі ў кагосьці з'явяцца нейкія пытанні, то можна будзе задаць там у каментарах. Ну, выдатна. Выдатна. Буду вельмі хацела спадзявацца, што будуць прагляды і будуць сапраўды у каментарах пытанні, паспрабую тады на іх адказаць, хаця, канешне, каментары трошкі абмежаваныя для навуковай дыскусіі, але тым не менш таксама вельмі добрая такая магчымасць на сённяшні дзень таксама падыскутаваць і абмеркаваць розныя пытанні. Ну што, мне таксама было вельмі цікава. Тое, пра што я вам расказваю, гэта па сутнасці такі матэрыял маёй новай кнігі, ідэя якой нарадзілася пад уплывам першую чаргу у выніку нашай этой пандэміі, нашага крызісу. Ну і я падчас выкладаў паспрабаваў гэты матэрыял в першую чаргу і ў сваёй галаве так больш парадкаваць, ну і з вами абмеркаваць, зразумець, якія моманты, якія аспекты з'яўляюцца найбольш важнымі, найбольш цікавымі. Ну і спадзяюся, што з часам выйдзе і папяровая такая версія, папяровая кніга, як вынік маёй працы. Хаця на сённяшні дзень я так все больш прыходжу да такіх высноваў, што, можа быць, і электронныя версіі, як вы кажаце, такія лекцыі, гутаркі, дыскусіі, яны не менш важныя, чым папяровыя кнігі. Тым больш, што папяровая кніга — гэта знішчэнне нашай прыроды, нашых лясоў, і каб выдаваць папяровую кнігу, трэба шмат разоў падумаць, ці варта, ці будзе яна цікавая, ці не будзе гэта сапраўды проста бессэнсоўным пераводам паперы. Таму цудоўна, што будзе і магчымасць на YouTube-канале, хто цікавіць сацыяльнай гісторыяй Беларусі, паглядзець мае выклады. Ну і для мяне будзе таксама больш зразумела, ці гэта цікава, наколькі гэта цікава і наколькі гэта важна. Таму дзякую арганізатарам за магчымасць выступу, за магчымасць расказаць пра свае даследаванні. Дзякую усім удзельнікам нашых выкладаў. Тады, напэўна, можна развітацца на сённяшні дзень. І жадаю вам усяго найлепшага. Жадаю усяго найлепшага. Ну і да наступных, як кажуць так традыцыйна, да наступных сустрэч ці у інтэрнэт-прасторы, ці на старонках кніг і навуковых артыкулаў. Всего найлепшага. Дзякую.